Пахвальце мяне. Кася, Лесик, а вы чего смеетесь? Ой, для справы. Ага, мы так снедаем. Нічого не разумею. Снедаете? Снедаем. Ой, усё, дастаткова. А зараз растлумачце, за чого ўсё ж таки смех? Не за чаго, а для чаго. Я, Марго, прочитал, что 5 хвилин смеху заменяет 1 стакан сметаны. Вось мы і вырашылі гэта праверыць. Таму і смяяліся без перапынку, наеліся ад пуза. Ага, зараз лопнем. А, ну калі вы ўжо сытыя, дык прыйдзецца мне адной пірожнымі ласавацца. Якімі яшчэ пірожнымі? Я просто хотела вас почастовать, але калі вы не хочаце... А хто сказаў, што мы не хочам? Лесик, можа, і не хоча, а я дык вельмі хачу. Я под одного пирожного не отмовился. Ад двух. А як же ваш эксперимент со смехом? Вы ж наеліся. Маргоша, ты не блытай. Смех смехом, а пирожные – это ж пирожные. Правильно, Кася. И нашему подрастаючему поколению додатковые калории у выгляде пирожных не пошкодят. Не пошкодят. Ну, добра, вы разом с глядачами мультик глядите, а я за пирожными. Смакота! А вот вы верите, что волк и теля на самой справе могут сябраваць? Я не веру. Такое толькі ў мультику магчыма. А вось і дарэмна, у прыродзе яшчэ і больш неверагоднае сяброўства бывае. Правильно говоришь, Маргоша. Вот я вам зараз такие фотоздымки покажу. Где там мой допоможник? Так, вось ён. Так, ёсць. Глядите, у адным афрыканскім запаведніку сябруюць сланяня і авечка. Ух ты! Якія милыя! А як вы думаеце, собака і кошка могуць быць сябрамі? Не, собаки заўсёды котоў і кошек ганяюць, я ведаю. А вось я лічу, што собака і кошка могуць сябраваць. Ух ты! А гэта што за кот такі вялікі? А? Гэта не кот, Кася, гэта гепард. А побач аўчарка. Яны пазнаёміліся і пасябравалі ў адным з зоапаркаў і сталі неразлучнымі сябрамі. Ух ты, а на гэтым фото собака і савяня. Яны што, таксама сябры? Менавіта так. І гуляюць разам, і нават разам тэлевізор глядзяць. Неверагодна! А тут, глядзіце, кацяня і кураня сядзяць побач. І не проста сядзяць. Кацяня яшчэ і абараняе свайго маленькага пухнатага сябра. Ого! Калі б не ўбачыла гэтыя фотаздымкі на свае вочы, ніколі б не паверыла, што такое магчыма. Як высветлілася, Кася, у прыродзе ўсё магчыма. А вось я ведаю адну гісторыю, у якой сябравалі жабяня, мышаня, мураш і кураня. Я здагадалася, пра каго ты гаворыш. Сімпатычныя такія. Пра каго, Кася? Я іх ведаю? Калі не ведаеш, дык зараз пазнаёмішся. О, чуеце? Нам камп'ютер сігналы падае. Пэўна, нехта з разумнікаў хоча новую загадку загадаць. Зараз даведаемся. Привет, меня зовут Коля. Привитание! Слушайте внимательно. С таким человеком очень приятно находиться. Он все время поможет в трудную минуту. С ним интересно, и с ним можно поиграть. Таких людей каждому человеку хочется очень много. О! Як думаеце, пра каго нам расказваў Коля? А я ведаю, я адкажу. І не проста адкажу, а пакажу. Хвіліначку. Куды гэта яна паляцела? Зараз дазнаемся. А вось і я! Пляскайце ў далоні, смейцеся, грамчэй крычыце, а калі захочаце, да слёз рагачыце! Кася, ты вырашыла, што Коля расказаў нам пра клоуна? Вядома! З клоунам заўсёды можна пагуляць. З ім ніколі не бывае сумна. Але, ап! А нашы гледачы лічаць, што гэта не клоун. О, ух
Гэта той, пра каго мы сёння ўжо гаварылі. І пра каго мультфільм глядзелі? Ну, думай, Кася, думай. Ну дайте мне одну хвилиночку. Час пайшоў, паразважай. Так, про кого мы говорили? Про сяброў жывёл. А потым мультик, які глядзі. Так само про сяброўства. Значит, Колина разважалка была про сябра, так? Правильно, это друг. Я малайчина, я малайчина, я малайчина, я малайчина, я малайчина, я малайчина. Запомні, малайчына, ніколі не спяшайся. Спачатку падумай, а ўжо потым гавары. Ды ведаю я гэта. Просто іншы раз мяне заносіць. Куды заносіць? Ты натура моя нецярплівая, іншы раз думаць пачынае пасля таго, як зробіць. Такое бывае і не толькі з табой. І з табой, Маргоша, бывае? І са мной. Вы як здорова. Што ж тут здораўскага, Кася? Значыць, я не одна такая на свеце жыву. А вось я заўсёды спачатку думаю, а потым раблю. Просто ты ў нас, заяц, асаблівы, разважлівы. Хоць ты і разумнік, лісічак, але іншы раз такім занудам бываеш. Што? Чу. Сябры, усе мы розныя, і гэта добра. Прапаную ўзяць мультыплікацыйную паузу. Правильно, Маргоша, пакуль мы з Касей канчаткова пасварыцца не паспелі. Зануда. Зануда. Супакоіліся, мульцік пачынаецца. Ой, прыгожыя, якія малюнкі. А мы тут толькі што адно пісьмо атрымалі. Даслалі нам яго сястрычкі Віка і Ірынка Эйсмонт з вёскі Ігнатовічы Гродзенскай вобласці. Вы толькі паглядзіце, якія ў мяне крыльцы на малюнку Вікі. Гэта я, лятаючая фея. А ты заўважыла, што на малюнку я трымаю цябе за лап? Не, не заўважыла. Я на свой карнавальны касцюм глядзела. А што гэта значыць? Што? Што мы з табой, Кася, сябры, і нашы гледачы любяць, калі мы не дзьмуемся адзін на аднаго. Ну, добра, не буду сёння на цябе болей бурчаць. Буду як залатая рыбка, якую намалявала Ірачка Эйсмонт. Твае і Маргошыны жаданні выконваць. Ого, гэта так цудоўна, праўда, Лесік? Вядома. Што б табе такое загадаць? Во, прыдумаў. Дасі мне сёння на сваіх новых санках пракаціцца. Катайся, колькі хочаш. А мне можна твою новую кніжку пачытаць? Бяры, карыстайцеся, пакуль я добрая. Дзякуй, Кася, залатая рыбка. А вам, сябры, мы нагадваем, што конкурс «Вось дык ну» працягваецца. Дасылайце нам фота ці відэо таго, што вы можаце рабіць лепш за іншых. А мы з задавальненнем пакажам вашы дасягненні ўсім гледачам Добраранка. Нагадваем нашы адрасы. Паштовы 220 114, город Минск, вуліца Макаёнка 9. Ці электронны dobraranok.tv@gmail.com. Будзем чакаць. А зараз час развітвацца. Жадаем вам, дзяўчынкі і хлопчыкі, цікавага і насычанага дня. А яшчэ вясёлага і добрага. А яшчэ новых адкрыццяў і новых сяброў. А мы сустрэнемся, як заўсёды зранку. У нашым Добраранку! Я абавязкова буду, так што пасмяемся разам.